Вітаю! Гэта палітыка з Юрыем Дракахрустам. Тэма сённяшняй праграмы «Куды павядуць беларусаў Бабарыка і Калеснікава». Перш чым пачаць гутарку, хочу выказаць мае спачуванні сваякам Мікіты Мелказёрава і ўсім, хто шанаваў талент гэтага выдатнага журналіста. Вечная памяць Мікіту. Я нагадаю, што тэма нашай сённяшняй праграмы – гэта вяртанне Бабарыкі, крытыка пляны надзеі. Моя гостья, журналистка, авторка громадско-политических YouTube-проектов «Мне тоже не нравится» и «Часики тикают» Евгения Сугак. Евгения, привітанне. Дзень сёння насамрэч вельмі цяжкі, вельмі сумны. Я вяртаюся думкамі да Мікіты, да яго жонцы, да яго сям'і амаль кожную хвіліну. І гэта вялікая страта не толькі для яго сям'і, але для ўсёй нашай беларускай журналістыкі, беларускага кам'юніці. Я ў гэтым упэўнена. Так што сумна. Сёння у Вільні прайшла прэсавая канферэнцыя палітвязняў, вызваленых вось зусім недавно. Віктор Бабарыка і Марія Калеснікава, наколькі ізноў я ведаю, адмянілі прэсавую канферэнцыю, якая запланаваная на заўтра. Сказалі, што пасля Новага года. Дайце прыйсці ў сябе. Але адну прэсавую канферэнцыю яны далі пасля вызвалення, далі ва ўкраіне. Бабарыка даў пару інтэрв'ю, і вот заявы, якія былі зробленыя падчас этой прэсавай канферэнцыі, падчас інтэрв'ю, выклікалі палкую дыскусію, выклікалі спрэчкі і крытыку. Хаця варта сказаць, што падчас сустрэчы вызваленых палітвязняў з прэзідэнтам Владзімірам Зяленскім Віктор Бабарыка расставіў інакш ацэнкі, больш выразна, больш пэўна. Вот давайте послушаем. Такая неопределенность, которая сейчас присутствует, в особенности в высказываниях наших, она в большей степени связана с, назовем это так, посттюремный шок. Поверьте, все мы едины в оценке этой позиции. Вы страдаете. Вы подвержены или подверглись агрессии. И вы абсолютно правы. Свобода и жизнь людей, которые отдали свою жизнь за эту свободу, это самое ценное. И она должна восторжествовать. И она должна быть каким-то образом все-таки победить. И она победит. Евгения, на ваш погляд, вот сапраўдная пазіцыя Бабарыкі, это вот выкладзеная ў гутарцы з Зеленскім, ці ўсё ж такі падчас прэсавай канферэнцыі, магчыма, мы ж памятаем, што казаў Бабарыка ў 2020 годзе. Крым грэцкі, вот так вот оно было. Ваш адказ. Да, зразумела. Я разумею гэты дысананс, які абмяркоўваюць, які вызвала першая прэсавая канферэнцыя, тое, што Бабарыка казаў Зеленскаму. Але маё меркаванне, што нам трэба адназначна верыць таму, што ён сказаў Владзіміру Зеленскаму. Напрыклад, па-першае, з таго, што гэта было сказана пазней, чым адбылася прэсавая канферэнцыя. Першая прэсавая канферэнцыя, і пакуль гэта была адзіная прэсавая канферэнцыя, адбылася ледзь не ў першыя гадзіны пасля вызвалення. І размова з Зеленскім адбылася праз суткі. То бок, калі чалавек ужо змог там штосьці ў сваёй галаве укласці і абдумаць. І наколькі я бачу, наколькі мы бачылі, Зеленскі таксама вера, то есть у мяне няма ніякіх прычын не верыць таму, што Бабарыка сказаў Зеленскаму. І я бачу, што ў Зеленскага няма ніякіх прычын не верыць Бабарыкі, і ён верыць. І адгэтуль крыху
Шкада, што вось Зяленскі верыць, які, ну, будзем шчырымі, не вельмі пагружан у беларускі кантэкст. То есть пагружан, але ўсё роўна не так, як пагружана вось гэтая актыўная прадэмакратычная частка беларусаў, а асабліва тая, якая знаходзіцца ў міграцыі, да, якая ведае ўсё, што там усе жахі пра палітзняволеных, якія яны праходзяць, калі яны былі ў турмах. То бок мы ў гэты кантэкст пагружаны. І будучы нават вельмі пагружанымі ў гэты кантэкст, вялікая частка беларусаў не змагла правесці, на жаль, я нікога не хачу зараз там сароміць ці шэйміць, як кажуць па-ангельску, але яны не змаглі правесці вось гэты лагічныя нейкія там цепочкі праз тое, пра што праходзіў Бабарыка, і што ён толькі-толькі выйшаў, да, і праз тое, што ён казаў. Гэта першае. Другое, так, мы бачылі, што канферэнцыя ў Берліне адменена. І я думаю, што гэта, опять же, можа нам намекаць на тое, што першая канферэнцыя, мабыць, была праведзена не зусім так і ў тых умовах, да якіх самі былыя палітвязні былі ўвогуле гатовы. Бо калі ў них з'явілася магчымасць выбіраць, ці праводзіць прэс-канферэнцыю зараз, ці не праводзіць, яны выбралі не праводзіць. Я думаю, што калі б яны мелі гэты выбар у першыя суткі, яны як бы зрабілі яго б таксама. Евгения, а вось скажите, можа вы ведаеце, а якая рэакцыя самого Бабарыкі на эту крытыку? Ён, я думаю, пра яе ведае, ён яе бачыў, ён засмучаны, ён расстроен, агарчён, ці, можа быць, у него позиция такая, ну да, это крытыка, а я разлічваю на іншую Беларусь, не на вас. А вам не падабаецца, ну ладно, а іншым падабаецца, можа быць. Я магу дакладна сказаць, што Бабарыка не разлічвае ні на якую іншую Беларусь, што Бабарыка разлічвае на ўсіх беларусаў. То бок гэты яго погляд, які мы бачылі ў 2020 годзе, што гэты погляд вялікага там гуманітарыя, чалавекалюбца, беларусалюбца, вельмі чалавечны, шчыры погляд, ён застаўся. І для Бабарыкі ўсе беларусы, і тыя беларусы, якія за мяжой, і тыя беларусы, якія знаходзяцца ўнутры Беларусі, яны беларусы, і яны для яго аднолькавыя беларусы. І я бы сказала, што ён разлічвае на іх усіх. То, як ён зараз ставіцца да крытыкі, я бы сказала, што ён ставіцца за вялікай долей стоицизма. И тут я вижу, что через те события, те страдания, которые проходят люди в тюрьме, у них хотя бы на первое время меняется немножко шкала, я бы даже сказала, шкала не ценности, а шкала отношений к действительности. Потому что все-таки не стоит забывать, что люди, попадающие в тюрьму, лишаются совершенно фундаментального права просто каждую минуту выбирать, что им сейчас делать. То есть право, которым мы все спокойно пользуемся, даже не думаем об этом. То есть это для нас как дышать. Мы же не думаем, мы сейчас сделаем вдох. Поэтому мы спокойно. Сейчас я вышел туда, потом я сходил в туалет, потом я принял такое решение, потом я взял телефон. Люди лишаются этого права, фундаментального для вообще человека. И поэтому у них совершенно меняется на какое-то время вообще вот эта конструкция устройства. И поэтому мысли о том, как их раскритиковали, кто к ним плохо отнесся еще, они, мне кажется, уходят на какое-то время на второй план. И это не, я вижу это просто часто у людей, которые выходят из тюрьмы. Поэтому я бы сказала, что он относится к этому со стоицизмом и пониманием. Евгения, вы сябра аргкамітэту партыі «Разам», якая як бы стваралася, спрабавалі ее ствараць яшчэ ў 2020 годзе на заклік Віктора Бабарыкі. Вот цяпер у Віктора Бабарыкі, можа вы ведаеце, як, так бы мовіць, член СК, што называецца, ці ёсць у него планы стварыць эту партыю? Ну вот ёсць аргкамітэт, можа быць, будзе партыя, можа быць, будзе рух, я не ведаю. Он хоча займацца палітыкай, ці ён хоча, ну я не ведаю, сысці ў прыватнае жыццё, ў нейкі як бы нейкія іншыя ролі. Ці все ж таки он хоча вернуться в политику? Слушайте, ну, по моим наблюдениям, все люди, которые принимали активное участие в событиях 2020 года, я имею в виду сейчас именно те, кто как-то фреймил вот этот
процесс революции, да, какие-то лидеры, какие-то участники там непосредственно выборов и так далее, все, кто выходит из тюрьмы, мы можем говорить по Сергею Тихановскому и по остальным, они все равно продолжают так или иначе заниматься чем-то связанным с этим. И поэтому я уверена, что Бабарика тоже мы можем ждать будет в этом поле. Кроме того, ценность для него — это люди, которые остались в тюрьме, и их нужно оттуда вытаскивать. Там по-прежнему, мы сейчас говорим про 1000, но на самом деле больше 1000 человек, потому что многие не признаны политзаключенными по разным причинам. И так или иначе, эта деятельность тоже, можно сказать, политическая, а как минимум, я думаю, что Виктор будет очень стараться как-то этим людям поспособствовать, помочь им, тем более там по-прежнему содержится его сын. Что касается партии, когда мы занимались партией разом, когда мы делали партию разом, это был 21 год, да? Я уже немножко путаюсь. Это был 21 год. То есть репрессии в Беларуси были, естественно, но они еще не были на таком уровне, и люди, которые находились в Беларуси, могли позволить себе записываться в партию, могли позволить себе звонки с нами, с оргкомитетом, разговоры с нами. Они могли позволить себе собираться. Более того, тогда собирались назначить местные выборы на 22 год. Но потом почему-то передумали. Интересно, почему же. То есть в ближайшие дни, в первые же дни в партию подало 7000 заявок. То есть это было буквально за 1 или 2 дня 7000 людей и изъявило желание быть в этой партии. Но, то есть это не было построением какой-то альтернативной реальности, альтернативного правительства. Поэтому я думаю, что сейчас, я опять же могу сейчас только спекулировать, потому что Виктор совершенно точно еще сам находится в процессе размышления о дальнейшем будущем. Еще чуть больше недели назад он был в условиях там инкоммуникада. Ему, конечно же, нужно время вообще прочитать все новости, разобраться и подумать о жизни, плюс привести здоровье в порядок, это необходимо. Так вот, я допускаю, что построение альтернативных партий, когда не будет возможности привлекать людей в Беларуси к этому участию, пока, я думаю, будет отложено куда-то на очень-очень задний план, пока не произойдут какие-то изменения, и люди в Беларуси не смогут в этом участвовать. То есть какая-то политическая деятельность, да, альтернативные органы власти, вот, которые у нас уже сейчас есть, если мы можем говорить о власти, да, применять это понятие здесь в их случае. Это кабинет, это КС, это ОСТ, офис Лантихановского. То есть уже, мне кажется, все эти ниши закрытые, ну, поэтому с этим... Евгения, так а вот якраз про гэта і пытанне. Ну, ёсць пэўныя структуры, вы маеце рацыю, координацыйная рада, аб'яднаны пераходны кабінет, офіс Тихановской. В этих структурах, паміж этими структурами, месца Бабарыку і Колесниковой ёсць? Ці как-то перпендикулярна, зусім як бы не звязана? Ці, умоўна кажучы, вот праз некалькі месяцаў будуць выборы ў координацыйную раду, может і Бабарыка в ней паўдзельнічае. Можа быць, вот як бы стаў Латушка намеснікам Тихановской в аб'яднаным пераходным кабінеце. Может быть, какая-то вот такая формальная схема, структура будзе придумана. Балазе, дарэчы, сама Тихановская, ну вот я ведаю, она поговорила с Колесниковой, ну, гледзячы па ўсім, яна думае над тым, як бы ну, знайсці паразуменне, я б сказаў так. Я думаю, что поразумение, во-первых, уже найдено. То есть первые шаги для поразумения были. Мы видели этот звонок, и у Маши и Виктора очень хорошее впечатление, и они уже на связи. Но когда вы говорите, Юрий, про формальное место где-то в кабинете или еще что-то, я не понимаю, зачем. То есть для чего это нужно? Как бы, если в этом действительно может быть какая-то практическая польза для людей, да, то это одно. Но я пока не вижу. То есть скорее это будет выглядеть как, наверное, может быть какая-то искусственное создание искусственной ситуации. Я думаю, что будут хорошие отношения с офисом, будут хорошие отношения со Светланой. Не вижу здесь вообще проблем и какое-то поле для конфликта или для дележки, но вполне возможно это будет какой-то свой путь, потому что
в 2020 году изначально это был свой путь, да, просто произошло это объединение из-за того, что Лукашенко начал всех бодро сажать в тюрьмы. Но, возможно, это будут какие-то параллельные треки, но параллельные это не значит мешающие друг другу, это не значит забирающие друг у друга что-то, это не значит конфликтующие. Я думаю, что сейчас должно появиться больше. Вот мы переживаем все эти годы, ну как мы там с разных сторон белорусов переживают, что вот оппозиция много конфликтует. Я, честно говоря, не переживала из-за этого никогда, потому что мне кажется, это абсолютно Евгений, ну нормально. ведаеце, ёсць вельмі простая как бы такая жыццёвая мудрость, что два медведя в одной берлозе редко уживаются. А тут как бы и медведь, и медведица, ну, они такие. Они медведи. И в этом смысле Лукашенко абсолютно шчыра на УНС сказал: да, мы выпустили Бабарыку у тым ліку, маючы на ўвазе ў тым ліку і тое, што яны пасварацца. І он нават сказаў: вот ён там у Нямецчыне створыць свой цэнтр, ну вот будзе воевать с Віленскім цэнтрам. Может быть, у него это была не галоўны разлік, але адзін з. Ён не мае рацыю в своих разліках. Вот разлічваю просто на тое, что два медведя и ці медведь и медведица, ну, часам як бы все-таки як бы медведистость приводит до сутыкненняў. Слушайте, ну, я бы сказала так, у нас же здесь все-таки, раз у нас такие анималистичные метафоры, все-таки мы не в зоопарке, а в свободном выгуле, да, в естественной среде обитания. Поэтому у них есть больше возможностей для того, чтобы чем-то заниматься, а не в одной где-то клетке между собой там пытаться что-то решить. Это раз. Во-вторых, то, что Лукашенко сказал, Лукашенко прогнозист, конечно, у нас известный, да, то есть где-то он может быть попасть, но в большинстве случаев, ну, то есть попадает он не всегда. То, что он сейчас говорит, что он их выпустил для этого, я думаю, что у него не было варианта их не выпустить. Просто не было. И он сейчас пытается перед своими там приспешниками, силовиками и так далее, которые их сажали, объяснить, почему он через 5 лет их выпустил. Выпустил он их потому, что американцы поставили условие, что эти люди должны быть в списке. Лукашенко их тогда вычеркнул из списка, сейчас уже из списка он их вычеркнуть не мог. И поэтому он сейчас пытается, да это же специально все, да они же там сейчас поссорятся. Я думаю, посмотрите, даже с Тихановским, на которого был гораздо больше расчет, что сейчас все бомбанет. И с учетом все-таки характера Сергея. Мы еще в 2020 году видели Сергея как довольно напористого, скажем так, человека, где-то с такими, ну, несколько патриархальными установками, да. Даже в его случае, да, были какие-то там, знаете, спорадические всплески проблем, но мы пока не видим какого-то там, не знаю, мега-конфликта. Это раз. Во-вторых, я не понимаю, за что Бабарика и Тихановская ссорятся. А вот я Тихановская... вам одно пытанне задам: за што? Ну, як мы ведаем, адбылася сустрэча Калеснікава і Бабарыкі з міністрам замежных справаў Нямецчыны Йоханам Вадефульфам. І Марія і Віктор выказалі надзею на тое, што Еўропа больш актыўна ўключыцца ў працэс вызвалення палітвязняў. Яны, я читаю, таксама падкрэслілі неабходнасць зніжаць ізаляцыю беларускага грамадства і вяртаць сувязі са знешнім светам. Ну, перакладаючы з дыпламатычнай мовы, это змяншайце санкцыі, змяншайце абмежаванні, мяняйце іх на палітвязняў, як это робяць ЗША. Так? Калі так, то это не зусім тое, што гаворыць офіс. Мне так здаецца. Я памыляюся? Слушайте, ну, допустим, так, да, но было бы дзіўна чакаць ад Калеснікавай і Бабарыка, якія выйшлі праз тое, што знялі санкцыі з Калія, каб яны казалі: а давайте узмацняць санкцыі. Наколькі я памятаю, на маёй памяці быў вось гэты такі невялікі інцыдэнт і дысананс, калі праз тыдзень ці колькі, калі выйшаў Сергей Тихановскі, Светлана недзе ў заклік, гэта быў заклік, гэта быў яе пост, ці гэта было інтэрв'ю, я ўжо не памятаю, яна казала пра санкцыі і прадавіць, і гэта было крыху, на той погляд, для многіх, для кам'юніці гэта было крыху дзіўна, бо вось твой муж выйшаў праз гэта.
і іншыя павінны праз гэта выйсці. Поэтому мне падаецца, што тут усё выглядае лагічна. Тое, што ў іх можа быць адна пазіцыя, а тое, што ў Ціханаўскай можа быць іншая пазіцыя, гэта цалкам нармалёва. Я не Евгений, бачу. так вы сказали, а что их поделить? Вот это и поделить, может Так а як? поделить. Як гэта сказаць? Ну, гэта, яно магло б іх падзяліць, калі б у нас зараз былі прэзідэнцкія выбары, і аднім кандыдатам была Ціханаўская, другім кандыдатам быў Бабарыка, а трэцім кандыдатам быў Булатушка, напрыклад, ці хто. Я не ведаю. Дмітрыеў, Чэрачань. Мне падаецца, што мы крыху перабольшваем поле дзейнасці, якое ёсць зараз у Ціханаўскай. То бок Ціханаўская ездзіць і размаўляе з дыпламатамі. У яе ўжо вельмі добры імідж у дыпламатычным асяроддзі. Гэта добра, няхай так і працягваецца. Тое, што Бабарыка можа будзе рабіць штосьці паралельна там з кім-то сустракацца, з кімсьці іншым, ці рабіць з кімсьці іншым, я не бачу ў гэтым ніякай праблемы. Я думаю, што гэта перабольшванне. Евгений, Мабыць, я памыляюся, і мы пабачым, не ведаю, ядерны грып праз месяц, але я буду вельмі здзіўлена. Евгений, вот калі все-таки казаць про палітычны працэс, ну, скажем, эмігранцкі палітычны працэс, мы бачым, што як бы одну лінію вядзе офіс, вядзе кабінет, і ёсць пэўныя колы людзей, вы іх ведаеце, это і Кавалевскі, і Кравцоў, і Егораў, якія як бы адстойваюць, ну, скажем так, іншую пазіцыю. Ці не можа Бабарыка ўзначаліць эту лінію і ўзначаліць яе як лінію, фактычна лінію трампістаў, беларускіх трампістаў. То есть и абапереться не на беларускі народ, который як бы маўчыць, не вельмі ясна, як на яго абапірацца, а на Трампа. Тое, во што спрабуе зараз гуляць, дарэчы, Ціханаўскі таксама. Слухайте, ну я просто баюся, што гэта будзе ўвогуле спекуляцыя, калі я пачну гэта размаўляць, бо гэта настолькі яшчэ далёка, да, то бок я магу яшчэ там рабіць нейкія высновы аб тым, што які будзе першы крок, другі крок там ці штосьці больш бліжэйшае. Я не думаю, што Бабарыка будзе ўзначальваць кагосьці кшталту Кавалеўскага ці каго я там яшчэ перачыслілі. Я думаю, што Бабарыка будзе свой трэк. Бабарыка чалавек заўсёды быў вельмі вялікай адказнасці за іншых людзей. І гэта мы пабачылі на гэтай першай прэсавай канферэнцыі. І гэта мы пабачылі ў інтэрв'ю Золкіну. Бо тое, што ён казаў, у большай меры было абмежавана яго думкамі пра іншых людзей, якія засталіся яшчэ ў турме і якім ён не можа ніяк не ўсугубіць іх стан. Евгений, а вот у меня яшчэ пытанне, каб не ўсё пра Бабарыку, а ўсё ж такі пра Марію. Таксама многіх ўзрушыла, здзівіла, выклікала там абурэнне падзяка, якую Калеснікава выказала Лукашэнку за вызваленне. Ну, зразумела, на першым месцы она сказала пра Злучаныя Штаты, она сказала пра Еўропу, пра Украіну, але і Лукашэнку таксама нават назвала Александр Григорьевич. І некаторыя сказалі, ну, это нейкі стакгольмскі сіндром, як бы, а можа, ее это прымусілі. Хаця я вот гістарычна паглядзеў, цікава, в 90-м годзе, калі Нельсона Манделу прэзідэнт Фредерік де Клерк вызваліў пасля 27 гадоў турмы, то Мандела сказаў, ну, он зрабіў правільны крок. Я это вітаю. Потому что это первый крок до кампании национального примирения, до кампании национального диалогу. Это подобные ситуации, бо Лукашенко ни про який национальный диалог не кажет. Он кажет, это вороги, нават хрен мы им пашпарты дадим, вон, вэх, ни крок у Украину. Ці все ж таки, ну, хто ведае, можа, вот такі дыялог, да, вот такое взаиморазуменне. І гэтая заява Калеснікавай, можа быць, я не ведаю, это не стакгольмскі сіндром, а як бы авансам прыняццё дзеянняў Лукашэнкі как крокі да паразумення.
Я думаю, что это не то и не другое. Это не стокгольмский синдром, потому что предположить, что Мария полюбила за 5 лет Лукашенко или привыкла, или посчитает его, что он вообще-то все правильно делает, нет. Почему она назвала его Александр Григорьевич? Маша в 5 лет была в тюрьме практически в инкоммуникадо. Она не знает, что за 5 лет его уже называют дед, что там еще, Лука. Ну ладно, Лука его еще и раньше называли. Ну, в общем, то есть немножко изменился уже вокабуляр у нас. И естественно, что она этот вокабуляр пропустила. Это раз. Во-вторых, я думаю, что мы все-таки за 5 лет уже переговорив в передачах, в экспертизах и переписав сотни текстов, уже так про все и про национальное примирение поговорили, еще про что-то. И мы пытаемся сейчас переложить действия вышедших чуть больше недели назад из тюрьмы людей, а тогда она вышла сутки назад, да, когда она это сказала. Мы пытаемся переложить эти действия на уже какие-то известные нам конструкции. А может, это национальное примирение, она к нему идет, а может, еще что-то. Я думаю, что нет. Я думаю, что этим людям нужно дать время, и тогда они разберутся вообще, почему и как. Я думаю, что мы можем предполагать, что и это было одно из условий, которое ей необходимо было озвучить. Мы можем предполагать, что она была в таком взбентеженном состоянии от того, что произошло с ней. Она не знала, что ее будут выпускать, что она это озвучила. То есть у нас есть разные варианты, и я предлагаю нам, вот как общественности, позволить хотя бы чуть-чуть либо поверить в эти варианты, либо потом дать ей слово. Потому что мне кажется, что... Евгения, справа в тым, што я цалкам за, але людзі абмяркоўваюць, людзі строяць свае гіпотэзы, і таму я даю вам магчымасць як бы Да. выказаць Да. сваё, таму што маўчаць ваш заклік, давайте мы будем маўчаць, давайте мы им дадим как бы час адпачыць. Ім не дадуць, ім ужо не далі этого часу. И Такова вот реальность. вот вы считаете, что это правильно, я считаю, что это неправильно, потому что то есть я могу понять, почему люди так делают, потому что люди 5 лет ждали, люди заряженные, но у меня вот это сейчас, знаете, с чем ассоциируется? Вот когда мать ждала сына с войны, да, например, или из армии, ну давайте это будет не российская мать, которая ждала сына с войны, с Украины, а какая-нибудь другая мать. Вот она его так ждала, вот он вернулся живой, а не было известно, они вернутся живыми или нет, было очень много. Мария чуть не умерла в тюрьме, у нее были проблемы со здоровьем, мы все это знаем, у нее была операция. И вот вернулся этот сын с армии, они садятся за стол в первый же вечер, а он берет вилку и нож в неправильную руку. И мать ему говорит: ты что, охренел вообще? Ты что, есть правильно не умеешь? Тебя есть не научили? Вот мне кажется, это немножко такая ситуация. То есть мы с вами как будто бы понимаем, я понимаю, почему люди говорят, люди строят гипотезы, пускай люди строят гипотезы, но строить гипотезы тоже можно по-разному. Очень много этих гипотез переходит через осуждение. Мы все тоже достаточно настрадались. Но получается, что люди, многие, которые не имели опыт тюремного заключения, которые все эти годы пробыли в эмиграции, да, тоже со своими лишениями, но в относительно как бы безопасном состоянии, а не в том, когда ты в белорусской тюрьме можешь умереть каждый день, потому что это ад на земле. И вот эти люди сейчас начинают: а почему она сказала Александр Григорьевич? Как она могла? Давайте мы хотя бы чуть-чуть позволим себе порадоваться, потому что человек вышел живой, с органами всеми на месте, да, относительно, там у нее была операция. И послушаем дальше, что она скажет нам по этому поводу. Евгенія, і напрыканцы у меня таксама такое, можа, больш шырокае пытанне, вот якое я глядзеў, вы абмяркоўвалі, дыскутавалі з Розай Турарбекавай на Deutsche Welle. Вот это выступ Лукашэнкі, і вот доўгія тлумачэнні пра ворагаў, пра ўсё астатняе. Ці магчымая адліга? Можа быць, это і ёсць адліга? Мы чулі вельмі шмат галасоў: не, якая адліга, Лукашенко ніколі на яе не пойдзе. З іншага боку, калі прыгадаць тую адлігу аўтэнтычную 53-го году, то партрэты Сталіна віселі паўсюль да 56-го году. І ніякіх там дыялогаў, рэабілітацый і блізка не было. Толькі былі нейкія першыя як бы парасткі людзей, выпускалі, і ў асноўным як бы не палітычных вельмі асцярожна.
Можа, в Беларусі тое самае. Ну так, Лукашенко яшчэ всю паўтарае тую сваю агрэсіўную рыторыку, ворагі, падлы, гады, всех нішчыць, но людзей вызваляюць. Вот это новая з'ява. Ці все ж таки, вот як многія гавораць, ніякай адлігі, Лукашенко сказаў, кропку паставіў, як бы і няма чаго, бессмысленное мечтание, как в свой час сказаў государь-император Николай II. Ну, людей вызволяют, но людей вызволяют же не потому, что началась отлига, а людей вызволяют, потому что начались переговоры и появилась возможность. Потому что до этого у Лукашенко... А адліга пачынаецца з чаго? Ну, смотрите, мне сказала Маша, кстати, что за 10 дней до ее вызволения, когда она была еще в тюрьме, она увидела по телевизору какой-то репортаж, ну, государственного телевидения, в котором они вырезали в конце мою фразу, она сказала, я видела тебя по телевизору, в конце мою фразу, где я говорила, что отлига наступила, но она наступила для Лукашенко. Я где-то это говорила в часиках тикают какое-то время назад, я уже не помню. Ну, я помню примерно эту фразу. И я придумаю, что да, отлига наступила для Лукашенко. Лукашенко размораживается, у Лукашенко появляются возможности торговать калием, если разберутся с портами, разберутся, я думаю, Лукашенко появляется, возможно, скоро и посольство, с Лукашенко снимутся какие-то еще другие санкции, он уже разговаривает с высокими представителями США, возможно, у него даже будет уже какая-то встреча с Трампом, неизвестно, но кто знает. Поэтому я сказала бы, что отлига наступила для Лукашенко, а не для нас. То, что он выпускает людей... Евгенія, ну... я маленечкае дадатковае пытанне. Для вас адліга – это синоним весны? Это какой-то романтический вопрос сейчас? Или что вы имеете в виду? Нет, ну адліга, да? Это часовае, раптоўнае пацяпленне сярод зімы, сярод таго, што застаецца зіма, но вот как бы крышечку пацеплела. Некалькі сотень людзей, якія не выходили годами з турмаў, а яны зараз выйшлі, это хіба не тое самае? Нет, это не то самое, потому что для меня была бы отлига, как минимум, да, если бы остановились другие репрессии, да, если бы людей перестали задерживать. А если бы появились какие-то послабления, там, я не знаю, в какой-то гражданской мысли, да, если бы перестали кошмарить разные офисы, организации и периодически приходить силовики к ним. Если бы появилась возможность, там, я не знаю, хотя бы чуть-чуть как-то независимым медиа иметь отношения там с белорусами внутри страны, да, чтобы не сажали никого ни за какой комментарий. Сейчас понятно, что никто не общается с экстремистскими медиа. То есть то, что выходят люди, они выходят потому, что Лукашенко так нужно сейчас, потому что ему есть на что на это поменять. Больше других признаков адлігі я не вижу. Ясно. Добра. Дзякуй вялікі, шаноўнае спадарства. Вы глядзелі палітыку з Юрыем Дракахрустам. Маёй госцяй была журналістка Евгения Сугак. Подписывайтесь на канал «Свобода Премиум», ставьте звоночек, каб не пропусціць ніводнае відэа. Але толькі, калі гэта для вас бяспечна.